калі я стаў міністрам культуры, гэта быў выклік. Я да гэтага часу з'яўляюся з пункту гледжання гістарычна самым маладым міністрам. Ніхто яшчэ не перакрыў гэты узрост прызначэння, хаця я лічу, што гэта неправільна, павінны быць значна маладзейшыя міністры, калі ў 30 там плюс гадоў прызначаюцца, гэта добра. Што тычыцца, калі я прыйшоў на пасаду міністрам культуры, я схуднеў на 9 кілаграм за, думаю, за паўтары месяцы. На 9 кілаграм. Я не вылазіў з кабінета, я спрабаваў разабрацца ў тым, што гэта такое, як гэтым усім можна кіраваць, і ці ўвогуле можна кіраваць культурай. Вось гэта слова «кіраваць культурай», калі, напрыклад, выкарыстоўвалі такія падыходы ва ўрадзе. Отрасль культуры. Якая отрасль? Ну, прабачце, гэта ж не прамысловасць, гэта сфера. Да? Я заўсёды спрабаваў пераканаць ва ўрадзе, што нельга ўжываць такіх падыходаў, як да іншых атраслей эканомікі. Я памятаю, калі Сідорскі прымушаў нас браць крэдыты кітайскія. Дарэчы, пра Сідорскі я ў кантэксце культуры хутчэй нават пазітыўна бы сказаў, і да яго жонкі Людмілы. Але вось прымушалі браць кітайскі крэдыт, і нас так вось ціснулі, я памятаю, на ўрадзе Сідорскі, чаму Міністэрства культуры не бере крэдыты кітайскія? Я так сабе кажу, ну, прабачце, ну, па што я вазьму іх і пазней як аддаваць буду? З іншого боку, падумаю, можа, і трэба браць і не аддаваць. Ось, які там план. Ну, канешна, я памятаю адзін з першых вечароў, калі я сустрэўся з сваім старым сябрам у Мінску, у кавярні, на вуліцы Танка, мы сядзелі ў кавярні, і я яго спытаў. Гэта быў, можа, другі, трэці дзень пасля майго прызначэння. Скажы, што я павінен зрабіць першае? І ён сказаў мне дзве рэчы. Гэта ўшанаваць памяць Быкова, а другое скінуць за Металіна. Я выканаў. Скінуць, прабачце, што скінуць? За Металіна. За Металіна. Уладзімір за Металін, тады ён быў генеральным дырэктарам Беларусфільма, а да гэтага намеснікам кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі. Гэта чалавек, які проста зневажаў беларускую культуру. Ён увогуле не лічыў, што ёсць беларуская мова, беларуская культура, ён публічна нават выказваўся вельмі дрэнна. І для мяне гэта было справай таксама вельмі важнай, каб гэты чалавек не меў ніякага дачынення да сферы культуры. Я схітрыў, я памятаю, што калісьці, калі мы адкрывалі Мірскі замак, я шоў па лесвіцы з Лукашэнкам, падымаўся на другі паверх, але гэта думка, вось як адхіліць за Металіна, яна заўсёды круцілася, бо ён быў вельмі такі блізкі да Лукашэнка, і скінуць яго было цяжка. І ён тады сам падставіўся, ён проста напіўся на кінастудыі «Беларусфільм» і пачаў страляць з пісталета, свайго лічнага оружия, там, як яна называецца, там, калі падарунак даецца, як, да, зброя. Ось, ён і прыехаў, дарэчы, тады Кустурыца, рэжысёр, я тады якраз дапамагаў, каб ён прыехаў. Ну, па-розному можна ставіцца да Кустурыца, але ўсё ж такі, это сусветны рэжысёр, я быў знаёмы з ім, ну, і ён не змог з ім сустрэцца. Ну, і вось, мне была нагода Лукашэнкі сказаць, глядзіце, ну, слухайце, ну, он уже п'е беспрабудна, ён страляе з пісталета, ён сустракаецца з сусветнымі рэжысёрамі, і ён кажа, прыбірайце яго з пасады пасля выбару. Я гэта зрабіў, але пазней Лукашэнка мне проста гэта не выбачыў, ён вельмі паставіўся да гэта крытычна, як я меў права адхіліць ад пасады генеральнага дырэктара нацыянальнай кінастудыі без згоды з ім. Але я яму прыгадаў гэтую размову, ну, ён сказаў, окей, добра, тады вы будзеце адказы за сферу кіно. Па Быкаву для мяне першая дакладная, якую я накіраваў адміністрацыю Лукашэнкі, гэта была ўшанаваць памяць Быкава. Я атрымаў адлуп. Вельмі канкрэтна і адназначна. Пазней не аднойчы я падыходзіў да гэтай тэмы. Я памятаю, калі мы здымалі фільм «В тумане», Беларусфільм, які пазней трапіў на Каннскі кінафестываль, і вырашалася пытанне, ці ўваходзіць у гэты праект ці не, і быў першы намеснік кіраўніка адміністрацыі Радзькоў. І ён папрасіў застацца ў кабінеце мяне і Давыцька. А Давыцька тады быў у старшыне Белтырадыёкампаніі. І ён пачаў дыскусію, ну, вось Пал Палыч, ну, такі лагодны даволі чалавек, ну, можа, не трэба, ну, вы ж разумееце, як Лукашэнка ставіцца да гэтай справы, да Быкава, да спадчыны, нельга ля-ля-та-паля. Ну, і пазней кажа, ну, вось Геннадзій Браніславович, а вы як ставіцца да ідэі, каб Беларусфільм, Міністэрства культуры прафінансавала здымкі гэтага фільма? І я вельмі крытычна да Давыцька, якую ён зараз пазіцію заняў, ведаеце, ён падняў руку за. І атрымалася, што Радзькоў быў у меншасці. Але, не гледзячы на гэта, яны напісалі мне ліст, у якім было даслоўна наступнае. Палітычна немэтазгодна нацыянальнай кінастудыі Беларусфільму ўваходзіць у праект «В тумані» па творы Быкава. Але я ўвайшоў у гэты праект, мы яго знялі з фінансавай падтрымкай Беларусфільма. Ну, там шмат краінаў было, ён пазней атрымаў адзін з прызоў Каннскага кінафестывалю. Так што, а галоўнае, яшчэ памятаю, што мне адразу было дадзены сігнал,
вельми высоким чиновником, не размовляй по-белоруску. Не. И он каже, ты же разумеешь, ты ж нашкодишь себе. Вось покуль ён, и так показывает, вось покуль ён не пачне, ты не маешь права. Ну, Полковник, что... чому Лукашенко змагается с белорусским, с усім белорусским, с мовой? Ну, ён калісьці мне сам на сам сказал, хотя я думаю, что это хлусливый комментар был. Ну, в неким сенсе ён для его усведомления мае обгрунтование. Ён сказал, ну, вы ведаете, я вас призначил министром культуры, тому, что вы размовляете на белорусской мове, что вы популяризуете белорусскую мову. Я бы так само размовлял на белорусской мове, але, коли я буду размовлять на белорусской мове, то цена нафты и газа для нас будет такая, ну, якую мы николи не примем. Тогда я памятаю, что президентом России был Медведев. Тому вось вы коли ласка, а я не могу. А дискуссия была, ти Коля Лукашенко размовляя по-белоруску, ти он с ним размовляя, и ти я с своей дочкой Яной размовляю по-белоруску. Эта размова была подслухана подчас моей поездки у службовым автомобилем министра, бо мы с Яной дискутовали на конт того, ти варто размовлять по-белоруску. И праз день у меня был доклад Лукашенко, и он цитует то, что я казал своей дочке. То есть было под, ну, просто была запись размовы прямо в автомобиле. Ну, запись ожыццяўлялася всюду и за все. Ну, это вось. Так, это іншая крыху ну, тема. Министерство культуры, коли я принял, это было концертное агентство. Головная задача концертного агентства была организация нескольких публичных мероприятий. Славянский базар. Гэта галоўнае для Лукашэнкі. Пазней лістапад часткова ён страчваў і ў выніку страціў зацікаўленне Лукашэнкі. Пазней гэта Александрыя з'явілася, збірае сяброў як праект. Дзе ён, між іншым, калісьці прамаўляў на беларускай мове? Ну, час ад часу гэта ён рабіў, і нейкую частку яму давалі ў выступы, але ён адмаўляўся. Колькі разоў мы не спрабавалі, гэта не было ў сістэме, ён катэгарычна не хацеў гэта рабіць. Пазней урадавыя мерапрыемствы, але вельмі цікавая рэч, вось ніхто не ведае, Лукашэнка практычна ніколі не застаецца на урадавых канцэртах. За ногу бы это для министра культуры это было полегко, бо ты ж сядзіш на иголках, да, и думаешь, блин, ну худшей бы ён скончыўся гэты концерт. Я, дарэчы, увёў практыку, что концерты доўжыліся 1 і 5 хвілін на біс. Бо усе чыноўнікі, якіх збіралі ў гэтай залі ў Палац Рэспублікі, усе думалі, як хутчэй дамоў збегчы, да? Ну і чым карацей тым лепш. Вось ён не заставаўся. Гэта была вельмі рэдкая сітуацыя. Я памятаю, калісьці ён перапрызначыўся на пасаду прэзідэнта чарговы раз, ён адзін застаўся раз у ложы там на версію Палаца Рэспублікі. А так ён не заставаўся. Навагодняя ялінка яго цікавіла, калі Коля быў малы. Вось гэта ён заўсёды навагоднія ялінкі ўсе. І ўсё. То есть для яго разумення Міністэрства культуры было арганізацыя гэтых мерапрыемстваў і плюс добры міністр, калі ў яго ўсё вось гэтай імпрэзы пайшлі добра. Калі дрэнна, ну то ты ўжо тады хавайся ў бульбу, і гэта магла быць прычына адстаўкі. Ну, я калі прыйшоў міністрам культуры, для мяне было галоўнае. Гэта выступленне, я памятаю, у Вялікім тэатры оперы і балета на Дзень работнікаў культуры, кастрычнік 2009 года. Я сказаў, наступіў час новых ідэй, новых праектаў. Калі ласка. Хто мае ідэі, прыходзьце. І я ўпершыню адкрыў фінансаванне дзяржаўна-прыватнага партнёрства з дзяржаўнага бюджэту. Гэта не было прапісана ў заканадаўстве ніколі, але я ўвёў такі радок у рэспубліканскі бюджэт Міністэрства культуры. Пазней, калі я зышоў, канешна, гэта ўсё выкрасілі. Прыходзілі прыватныя ініцыятывы, нават апазіцыйнага складу. І мы рабілі ў філармоніях канцэрты, нейкі фестывалі, там Навагрудкі быў фестываль прымеркаваны, там рыцарству, Вялікае княства Літоўскага. І гэта ўсё дафінансоўвалася з дзяржаўнага бюджэта. Я казаў, ну добра, я вам даю 50%, 50% знайдзіце. Даю 70%, 30% знайдзіце. Праз білеты. Шукайце спосабу, як вы робіце. Але я заўсёды казаў, і спонсорства таксама увёў прапанову і было ўнесена ў законадаўство змена налог падаткавых ільгот. Часткова там Лукашэнка, праўда, сваёй рукой дапісаў і спорт, бо яму ж гэта было важна, да. Але я лічыў, чым больш праектаў з дзяржаўнай падтрымкай будзе праводзіцца, тым шырэй сфера культуры. Сфера культуры ўвогуле не павінна мець межаў, не павінна быць плоту, бо тады як цяляты стаяць там у гэтым стойле і робіць. Ну, а з такіх
Павлович, пробачте. Да. Вось вы про культуру я могу размовлять шмат. Так, я бачу, это судово. Мы размовляем. Вы кажете про это, вось там 70 дадим, 30 знайдите, эти 50 дадим. Это ягоные слова, не так давно. И он каже, зарабили миллион, и мы дадим миллион. И он потребует и рентабельности за все, да, от культуры так само. Тих, это махчимо в умовах. Нет, это инше. Бачите, он хочет добиться от державных установ сферы культуры, такие, какие с пункту гледжения існавання без базовой фінансавай падтрымкі дзяржавы існаваць не могуць. Я кажу пра праекты, а ён кажа пра дзяржаўную установу. Не, гэта не выключае, канешне, неабходнасць зарабляць пазабюджэтныя сродкі. Калі я быў дырэктарам Купалаўскага тэатра, мы выйшлі дзесьці 50 на 50. 50% было фінансаванне пазабюджэтнае. Гэта квіткі і гэта вялікі спонсарскі пул. За паўтары гады працы дырэктарам Купалаўскага тэатра, ну таму што былы міністр, таму што амбасадар, я знайшоў 27 спонсараў. Отбила за 60 тысяч евро бюджетом, там Беларусь банка там 40 тысяч долларов бюджетом, приватные компании, Купава такая компания, Купала, пробачьте, страховая, да. Я пришел, да, и кажу, слушайте, мы Купаловские, вы Купала. Ну, и они думали, и начали финансовать что год по 25 тысяч. Это требовало было просто ходить, переконывать. Приорбанк вельми подтримливал. Так что А1, конечно, тут треба. Ну, реклама зараз начинается. Ну, хотя... Ну, так, так. А чому зараз Купаловский не зарабляет, не зрозуміло? Слухайте, ну там будуть, що знищили Купаловский театр. Чому? Знищили. Там актори російськомовні, калі ласка, російський ринок. Що не так? Що не так пішло? Засталися стіни, душі нема. Розумієте? Не продається. Душу забрали, вирвали, да, вирвали з м'ясом. І у гэтым саголовная біда і проблема. Купаловский перепинив свою діяльність, але гэта не означає, що ён не адновіць свою діяльність і... Это самый лепший театр, это элита нации. На жаль, то, что отбылось, конечно, это удар по элите нации белорусской. Але Лукашенко, для его элита нации у разных сферах не існавала. Может, за выключением спорта, да? Угу. Культуре он подходил так. Ты можешь быть народным артистом внутри установы, а вот поза межами театра, да, установы культуры, нет, ты уже не лидер, ты не особа. Бо гэта стварае канкурэнцыю каму? Галоўнай асобе, якая ёсць у дзяржаве. Вось у тэатры ты можаш быць там аплодисменты, стоячы, ўсё як трэба. Дарэчы, беларуская публіка, яна цудоўная, яна ж заўсёды ўстае, праўда? Пасля спектакляў, пасля канцэртаў. Гэта вось адрознівае заходніх. Я прыехаў працаваць у Парыж, я быў здзіўлены, яны ж не ўстаюць. Там магло стаць там раз трэці альбо траціна залі, да? Ну, але ўсе не ўстаюць. Таму для яго асоба ў культуры не існавала. Таму, напрыклад, вось для мяне Быкаў быў, я хацеў падкрэсліць, гэта было прынцыпова важна. І мы дамагліся не таго, што я, можа, хацеў і марыў, але стварэнне ў Ждановіча, хаця ж бы філіяла дзяржаўнага літаратурнага музея імя Быкава на яго дачы ў Ждановіча. Ну, гэта асобная гісторыя, я нават на Ютубе калісьці апісваў гэта. Ну, з тых праектаў, ўжо калі далі слова, я вось пахвалюся. Што ўдалося зрабіць? Замкі Беларусі. Гэта ідэя, якую прыдумаў я разам з начальнікам управлення аховы гісторыка-культурнай спадчыны Ігор Міхойч Чарняўскі. Я шоў з Бамбізай, тады ён быў віцэ-прэм'ерам у Лідзе пасля дажынак каля Лідскага замку. Я пра кожны праект магу узгадаць, калі ён прыдуманы нават быў. Я яму распавёў гэтую ідэю, і ён кажа: "Слухайце, Павел Павлович, гэта супер, гэта цудоўна, ідзіце наверх". Я пайшоў, Лукашэнка ніяк не адрэагаваў, але я прыйшоў да Сідорскага. І кажу, ён не сказаў «не». Ён кажа: «Ну, добра, пішыце». І мы зацвердзілі гэтую праграму. Фактычна, ніякай рэзалюцыі Лукашэнка не наклаў ніколі. А мы зацвердзілі, яна пашла. Яна да гэтай пары мае свае вынікі. Да гэтай пары адкрываюцца замкі і палацы ў Беларусі пасля рэстаўрацыі. Пазней, Балі, да, Баль у Вялікім тэатры. Я яго проста не прыдумаў, я бачыў гэта ў Польшы. Падняў гісторыю, паглядзеў і думаю, ну прабачце, а дзе ж як не ў Беларусі? Пайшоў баль у вялікім тэатры, у Мірскім замку, Нясвіжскім быў баль, вечары ў Нясвіжскім палацы. Памятаеце, калі вялікі тэатр пачаў? Я выйшаў на пляц гэтага яшчэ не адноўленага Нясвіжскага палаца, і Грыдзюшка быў намеснікам міністра і сказаў: «Слухайце, так тут трэба рабіць вечары тэатральныя ў Шулі Радзівіл». І пазней нават асобны фестываль мы стварылі, тэатр ў Шулі Радзівіл у Нясвіжы, і вялікі тэатр вечары. Гэта і нацыянальная тэатральная прэмія, нацыянальная музычная прэмія, залатая калекцыя беларускай песні, якую я паставіў мову толькі беларускія песні. Бярэм тое, што падабалася нашым бацькам з тых часоў.
І яна проїхала по всій Україні. До речі, тоді генеральним директором СТВ був Казіятка. Ну, по-різному можна ставитися, але він, наприклад, підтримав цей проєкт, і він пішов по всій Україні. Культурна столиця Білорусі. Я був у Вільні, і мені розказали, що Вільня – культурна столиця Європи. Я їхав у машині, пам'ятаю, це одна з перших поїздок моїх заміжних, думаю, а чому по Білорусі не зробити? І ми почали з Полоцька. І зараз цей проєкт живе. До этой поры. Ну, может, зараз, не дай Боже, почнусь отменять, бо автором был Латушка, да. Угу. Культурные центры за межой. Это так само была одна из, ну, из таких инициатив, які все ж таки тихо, ну, трошки было створено, але позднее, конечно, почали уже рубить. Ну, ось так. Шмат можна розказати. Ну, зрозуміло. Я б хотів спинитися на прозвище Быков. Ви казали, ви отримали отлуп, коли подали на, да? Чому? І що було, ну, що було, що, як вас, які аргументи були, коли цей отлуп відбувався? Розумію, що може бути неприємно це згадувати, але... Ну, перше, Быков був вже фактично сприймався Лукашенком як політичний, ну, не суперник, а критик його системи. А, матка, вельми моцний, і вельми впливовий, і вельми авторитетний. І він ніколи не мог це вибачити і прийняти. Тому цей сигнал був даний зверху вниз, і усі, хто від кого залежало це рішення, завжди виступали супроть. Супроть, і Макей був супроть, і тоді Яншевський був начальник головного ідеологічного управління супроть. Усі це боялись. Пізніше у мене відбулася вельми довга розмова сам на сам з Лукашенком про Быкова. І він мені розповідав про поховання Быкова. Розповідав доволі довго про те, які стосунки були у них і так далі. Але все ж таки, після цієї довгої розмови, я черговий раз вернувся з пропановою відкрити музей Быкова. Я згуляв тоді таку, може, у хитрость. Я розказав йому, після зустрічі з вдовою Быкова, що з квартири Быкова виносять речі, так само рукописи Быкова. І що приходять представники з Москви, і ось це спрацювало. Державного літературного музею Російської Федерації. Там є ще ніякий музей був, я не пам'ятаю, два музеї. І готові купити цілком усю спадщину Быкова. А ось тут спрацювало таке... Лукашенко ж він хто такий? Господар, да? Господар. Я, значить, моє, да, от моє, от я нікому не віддам. І ось це, мені подається, спрацювало як головне. Ага, що, русським віддадим? Ні, не віддадим. І тут не питання було, що він розумів, наскільки важливо для білоруської нації Быков, його особа, да, його спадщина, що він зробив і що він робить до сьогоднішнього дня, коли ми бачимо на його твори, да, наскільки це особа символічна. Для його ось це ось власницьке спрацювало, таке примітивне власницьке. І я тоді почав, ну, фактично фіксувати усе, що є спадщини Быкова. І ось після цієї розмови він мені сказав, ну добре, ви... фіксуйте, ви збирайте і пізніше передавайте, значить, у музей. А на кон створення особного музею він нічого не відказав. Я написав йому ліст на цей конт. І після довгої паузи, я, до речі, був у Санкт-Петербургу, це були Дні культури Білорусі, я отримав телефонний дзвінок від Піткевич, і вона сказала, що він дав згоду. І ось тоді ми почали створити ось цей філіал у Ждановичах. Знову ж таки, це не те, що потрібно і належно Быкову, належно перед усім, але все ж таки цей філіал був створений. Чому серед провладних письменників не з'являється геніальних таких, як Быков, як Алексієвич? Що не так, що не працює? Ми ведаємо тільки, є такий Чергінець, ну, пробачте, письменник. Ось, і більш я не, к ним не бачу. Как... Їх шмат. Слухайте, їх шмат. Це просто абсолютно. Бо ті, хто справді геніальні, вони свободні. Їм нельга рот закрити, розумієте? Їх не можна по указці накеровувати. Я згадую Мясніковича, коли я вже став генеральним директором Купаловського театру. Я прийшов до його, він був старшиною Совету Республіки. І він каже мені, от, Павло Павлович, ведаєте, що би треба було зробити, що би Лукашенко сподобалося, поставте такий спектакль, ось про те, що зроблено за ці 20 там з нічим годов Лукашенком. Такий героїзм працовних, селян, значиться, ось будівництво, вся країна. Ну, ось при всій моїй, ну, не ведаю, повазі, ну, Мясніковича я добре ведаю, шмастер каже, я глядів на його ось такими очима, думаю, Купаловський, селяни,
працоўныя, будаўніцтва, Лукашэнка. Пра што ён кажа? Як я прыйду да Пінігіна Мікалая Мікалаевіча і скажу: «Мікалай Мікалаевіч, давайте такі спектакль паставім». Ну, вось такі яму патрэбны, разумееце? Ему там Шолахаў патрэбны, да? Па-розному можна ставіцца. Але ну, тое, што сённяшнія аўтары беларускі робіць, яму гэта проста не даспадобы. Таму ён не лічыць іх геніальнымі. Яны геніальны, геніальны для сённяшніх часу. Нічым і не беднейшая нацыя. Ну, абсалютна нічым не беднейшая. Што, Алексіевіч, калі ласка, ён успрыняў Алексіевіч Нобелевскую лаўрэату? Ну, не же, не успрыняў, правда? Не, ён павіншаваў уже ж, не? Ну, так. Ну, так. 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 Ну, і што далей? І што продаецца? Не забаронена і дзякуй, таму што вы ўжо чулі, што ўнеслі ў спіс. Ужо забаронена. У спісе экстрэм, мне падаецца, што яна ў спісе, штось. Яна можа быць экстрэмістка, але і Купала хутка стане экстрэмістам. Чаму ўжо ж глядзіце, не быць з Котам. Так, але да, рок-гурту Ляпіс Трубецкой ўжо. Не так даўно знайшлі ў Дуніна Марцынкевіча там нешта. Экстремістская. Так вы кажете про Купалу. Я узгадываю эту историю, повторюсь. Коли был юбилей Купалы и Колоса, там же супадение идет, да, и мы ставили концерт на премию за духовное драджение. И тогда Дрыга, наместница начальника головного идеологического управления, выкрасила с этого концерта Купалу и Колоса. Потому что ей было это, ну, не трапили я на эту программу. На что я сказал ей тогда? Так значится, Штраус, Моцарт, при всей повазе, да, великих композиторов, ці там авторов, там я уже не узгадаю, да, вот тут, конечно, по, да, литература, там музыка, яны, наше национальное адраджэнне, да, духовное адраджэнне, а Купала и Колас не, ну, кажу, визуйте сами гэты сценар. И она, як так? Я кажу, я не поставлю визу. Докладывайте Лукашенку сами. Ведайте, она уписала, навернула. Бо ну пабаялася, і Купала і Колас былі на гэтым канцэрце. Нават за Купалу трэба было змагацца, за Коласа. Гэта было, гэта дзіўная рэч, да. Не гаворачы ўжо пра Быкава. Ну, а дарэчы, якось я узгадаў пазней, зразумеў, што Лукашэнка трэба на канцэртах, ну асабліва Александрыя. Ведаеце, як выглядала праца міністра культуры? Гэта жах, гэта ніхто не разумее. Вось ты клічыш гэтага рэжысёра, які ставіць канцэрт, бо Лукашэнка заўсёды быў незадаволены канцэртамі. Гэта было цяжка. Ну і бярэш гэтую гукавую дарожку і кажа: «Раскладзіце мне ўвесь канцэрт песня за песняй», разумееце? Ну, мне гэта было непрыемна, але я быў вымушаны рабіць. І я, напрыклад, памятаю, пісаў некалькі твораў напрыканцы, на фінал канцэрту Александрыі. Там «Малінавкі заслышав галасок». Слухайце, Лукашэнка спяваў. Яму, бо, ну, гэта праўда. Гэта такі здзек культуры, гэта не праца міністра культуры, гэта вось канцэртнае агенцтва міністра культуры. Вось, я хацеў бы запытаць, што прайшло 30 гадоў, вось 94 год, у нас ёсць Быка, у нас ёсць Алексіевіч, так, у нас ёсць рэжысёры, у нас ёсць песняры і так далі, так далі. Прайшло 30 гадоў, ён усё ж такі перамог, і зараз культура Беларусі гэта канцэртная агент, таму што Анна Сілук, вось гэтая вось Ах Александр, і напрыканцы «Малінавкі заслышав гала». І вось і ўсё, што засталося ад беларускай культуры, так ці не? Ці можна гэта назваць, прабачце, але ці можна назваць гэта знішчэннем беларускай культуры, ягоную палітыку, вектар гэтай палітыкі? Культура выжывала насуперак. Насуперак таго, што рабіў Лукашэнка супраць яе. Ён яе знішчаў. Бо культура нацыі без падмурка нацыянальнага не можа існаваць. Бо яна тады касмапалітычная становіцца, яна расплываецца. Ее можна назваць там рускай, какой заўгодна, але яна не будзе нацыянальнай. Ён гэта нішчыў, бо ён нішчыў беларускую мову. Я, зноў жа такі, для мяне было гэта, я памятаю, выклік, калі міністр культуры выходзіць і ўсюды пачынае размаўляць па-беларуску, на гэта глядзелі таксама круглымі вачыма. Але я дзячны ўвогуле лёсу, па-першае, што я працаваў міністрам культуры. Гэта сама, я думаю, яскравы перыяд у маім жыцці, хаця я веру ў тое, што яшчэ больш яскравыя будуць наперадзе. Але падтрымала нават міністэрства культуры. Апарат міністэрства культуры больш за палову беларускамоўныя. Былі на той час, конечно, іх зачысцілі, звольнілі шмат у 2020 годзе. Шмат установ культуры, дырэктароў размаўлялі. Ну, тут можна, ну, практычна больш паловы размаўляла. Так што падтрымка была. Я не ведаю, можа хтосьці хацеў спадабацца міністру, а можа сапраўды гэта дало магчымасць, бо глядзіце, міністр размаўляе. Ну так а чаму мы будзем баяцца? Але з іншага боку, я разумеў, калі я размаўляю, як мяне білі за гэта, да?
калі нават здымалі з пасады за спектаклі у купалаўскім тэатры, таксама пра гэта распавядаў. Ну трэба было проста агонь браць на сябе. Я пазней зразумеў, што рабі, пакуль не б'юць. А нават калі білі, ўсё роўна рабі. Ну, просто жорстка і прынцыпова. Ён сёння беларуская культура знаходзіцца ў крытычным стане, але лёс беларускай нацыі неаднойчы даказаў, што яна здольная адраджацца. Я перакананы, што беларуская культура адродзіцца, бо ёсць, ведаеце, што рэгіянальная культура. Адзін з праектаў, якім я ганаруся, гэта дзяржаўная праграма «Культура Беларусі» на 5 гадоў. Гэтая праграма адкрыла магчымасць фінансавай падтрымкі вельмі моцнай з рэспубліканскага і рэгіянальных бюджэтаў, рэгіянальных установ культуры, калектываў і гэтак далей. Усё, што ёсць у рэгіёнах. І вось, што мяне здзівіла у Францыі, напрыклад, калі я працаваў, і параўнанні з Беларусі, у чым мы значна наперадзе. Тое, што менавіта вось гэты падмурак нацыянальнай фальклёра беларускага, і не толькі, ён захаваўся. А гэта крыніца. Гэта крыніца таго алімпа нацыянальнай культуры, які пазней мы можам пабачыць у вялікім тэатры оперы балету, ці ў купалаўскім тэатры пабачым пазней. Вось адсюль, ад з глыбіні. І вось гэта знішчыць яму не ўдалося. Можа, шмат у чым дзякуючы разуменню кіраўнікоў на рэгіянальным узроўні, альбо ім часу не хапае, яны веліць там бульбу сеяць, да, жыта жнут. А і яны не нішчылі гэта. І людзі, ну людзям, не перадусім людзям, бо людзі, ведаеце, калі ты прыязджаеш у рэгіён, у нейкую бібліятэчку маленькую, якія яны, які ў іх вочы, да, яны жывуць гэтым, яны перажываюць гэту нішчынскую зарплату, да, але яны жывуць гэтым. Пал-пал. Колькі розных святаў, фестываляў у рэгіёнах, гэта вельмі важна. Прабачце, але я бачыў людзей вось гэтую суботу ў Гародні на свята горада. Ну, некаторыя мяркуюць, што больш за 100 тысяч на канцэрце Стаса Міхайлава. Да гэтага была Ольга Бузова, да гэтага Газманаў, Лепс і так далі, і так далі. Можна бясконца працягваць гэта. І ў іх таксама гарэлі вочы, пляскалі ў далоні, падпівалі. Што вы адчуваеце, калі бачыце гэтую карціну? Мне баліць. Безумоўна, цяжка гэта, лепш гэта не глядзець, але каб разумець, што адбываецца, конечно, важна ведаць. З іншага боку, ведаце, пустэчы не бывае, пусткі не бывае. Вось калі ёсць пустэча нацыянальна, яна запаўняецца чымсьці іншым. Вось такім шараговым, да, шэрым, што з культурай не вельмі звязана, вось Бузавымі ці Міхайлавымі, да. Ну, камусьці гэта і спадабаецца, то таксама ў культуры жа нельга ставіць нейкую заслоўную забарону. Ну, што сказаць, ты не слухай Міхайлова, таму што ён дрэнны. Ну, чалавек хоча, значыць, ён выбірае. Але галоўная першая прычына, таму што пустэча, да? Калі нацыянальнае вынішаецца, выгарае, калі яго проста выкідваюць з краіны, да? Ну, яго нельга. Хтосьці замен прыходзіць, людзям трэба штосьці, свята патрэбна, да? Вось людзі пайшлі. Таму сёння галоўная задача наша ўсіх, хто глядзіць гэты эфір і перадаваць іншым, самавыхаванне. Выхоўвайце, у наш век інтэрнэта можна выхоўваць дзяцей сваіх на сапраўднай нацыянальнай культуры. Ад сёння выжываемасць беларускай нацыі залежыць ад кожнага з нас, перадусім. Калі дзяржава не стварае на працягу 10 гадзяў, а сёння проста вынішчае нацыянальную культуру, то гэта перадусім залежыць ад нас з вамі, як мы выхаваем сваіх дзяцей, як ім будзем тлумачыць, што такое беларуская мова, што такое Купала, Колас, Багдановіч, сённяшнюю сучасную літаратуру. Усё гэта можна знайсці ў інтэрнэце, праўда? Але трэба займацца самавыхаваннем. Тут вы стаіце на адной старане са спадаром Зеноном Станіславічым, таму што ён кажа, нішто нікуды не дзенецца. І Беларусь як была, так яна і будзе, як існавала культура, народ, так яны будуць існаваць, нягледзячы на вось гэты часовы такі перапыл. Вы згодны з гэтым? Згодны абсалютна, да. Просто, ну, сёння кажу самы такі, адзін з самых крытычных часоў за апошнія 10 гадзі для нашай нацыянальнай культуры, можа, для нацыі. Крытычны. Да. Ну, пасля, можа, другой сусветнай вайны. Да, самы цяжкі. Таму я веру, я не ведаю, ўсё ж такі ведаючы з унутры сферу культуры, ведаючы дзеячоў культуры, я не веру, што яны здраднікі нацыянальнай справы, што яны здраднікі нацыянальнай адрэжы. Не веру, бо я іх ведаю, разумееце, гэта людзі, яны абсалютна шчырыя. І дай Божа, што калі яны слухаюць мяне сёння, я ўсім ім кланяюся за тое, што яны рабілі і працягваюць рабіць. Я ведаю, што яны робяць.
як бы тяжко не было. И у детка будут зажигать вот эту любовь до да своего белорусского. И не Федова щиро плакала? Не Федова, это... Так, пригадайте, не Федова. Это ваш... Я уже забыл. Актриса. Это особная справа, как мне сказал один из таких шанованных людей. Она завсёды была ображенная тем, что ей роли не давали, что ей узнагороды не давали. Ну, я взял грех на душу. Когда Купаловский рыхтовался до 100 годзе, мы же унесли величезный список. Я памятаю, воевал с аппаратом Совета Министров, там одночасово пошли народные и заслуженные медали, там, ну, человек там 20-30. И она отрымала медаль с Карын. Вось она отрымала. Так что, что ей там плакать? Но... Ну, она той человек, якая нишить Купаловский театр, коли набирает громадян России, коли она ставит русские пьесы, только выключно. Ну, никто же не заборонял. Ну, особливо зараз, конечно, коли подчас войны, я себе тяжко это уявляю, але классика русской литературы, она иснует, конечно, она хуже за все будет иснавать. Але пытание у тыма, что ж тогда национальное остается у театра, да? Нема у вас адчування того, што больш беларускай культуры на эміграцыі з'яўляецца? Шмат школ беларускамоўных. Ну, гэта ўжо сфера нашай Аліны Коўшык у кабінеце, канешне, але я падтрымліваю яе наколькі магу і лічу, што нам вельмі важна ствараць асяродкі. Центры национальной культуры за межой. Одним из таких осяродков, все ж таки я гонорусь, мы спробуем сделать музей Вольной Беларуси на улице Факсаль 11 у Варшаве. Вот там мы ладили недавно выставу, присвеченную выбитному человеку Олесю Пушкину, якого закатывал режим. У нас была у пятницу выстава меркованная при подтримке амбассадора Канады, амбассады Канады, присвеченная змаганию белорусских женщин. Я вельми раю, приходьте, коли ласка, она открытая, вельми цікавый проект. Вось, так, вось такие национальные сиротки потребны. Покуль ён не дофинансовывается ни з яких сродков европейских, институциональных. Мы, дякуючи, я могу признаться, живем за кошт спонсоров. Спонсоров. Вось это той досвід, який я отримал, я, може, на гэта. Але сподівся, что все ж таки отримаю институциональное финансирование, бо сфера культуры не может жить только за кошт спонсоров. Бо это не бизнес. Это немагчыма просто вось по принципу. Ну тады, калісьці один из директоров театра мне сказал, ну тады посяродку сцены треба поставить шест, взять девушку и вечером пускай крутится. Ну вось тады мы будем зараблять як театр, да. То есть культура, я наш все ж таки подстава, гэта держава. Я памятаю, калі приехал в Францию, мне распавядалі, што галоўныя інстытуты культуры, такія як там Лувр ці нацыянальныя тэатры, яны базава маюць велічэзную фінансавую падтрымку, але тое, што яны заробяць, гэта застаецца ў іх. І базавая фінансавая падтрымка не змяншаецца. Бо ў нас жа наадварот. Калі ж ты зарабляеш больш, на наступны год цябе забяруць дзяржаўную падтрымку. Дарэчы, каб павышаць заробкі, я памятаю, мы вялі барацьбу, каб 90% пазабюджэтных сродкаў дырэктар установы культуры мог накіроўваць на зарплату, на матэрыяльнае стымуляванне. Я змог гэта змініць, і гэта хоць нейкім чынам дала магчыма дзесьці падтрымаць дзяржаву культуры. Хаця, з іншага боку, я памятаю, мы вялі змагання наадварот, што нас прымушалі паслугі культуры, даводзілі працэнт колькі павінна зарабіць бібліятэка ў вёсцы. Бібліятэка ў вёсцы зарабіць працэнт. Так што рабілі гэтыя бібліятэкары? Яны здавалі свае заробкі для таго, каб выканаць гэту. Я ўсё ж такі дабіўся, мы гэта адмінілі. Гэта быў поўны ідыятызм ад раённай бібліятэкі. Колькі яшчэ такіх падрабязнасцяў, ну, але, канешне, не хапае часу, таму што ёсць яшчэ і за данат пытанне. $20 нам занаціў Свергуль, і ён пытае вас. Гэта нехай будзе апошнім пытаннем за сёння. Павел Павлович, вы можаце сказаць, які паваротны момант у вашым жыцці прывёў вас да барацьбы з рэжымам Лукашэнкі? Вось такое пытанне. Ведаете, ну я рассказывал, что я николи не голосовал на его, и в моей семье с 94 года тады, я кажу, мои батька и мать проголосовали за Пазняка, я такого буду сгадывать, я за Шушкевич. Конечно, я был в системе, конечно, я умовно погаджался с этим усім. С іншого боку, я памятаю с великие спречки с своим братом старейшим, який просто меня моцно критиковал,
лупцаваў словамі за тое, што я працую міністрам культуры. Я яму тлумачыў, ну добра, ну я адзін і беларускамоўны, я хоць штосьці спрабую зрабіць. Ну такое ўнутранае тлумачэнне было, да, для свайго ўласнага сумлення. Але сапраўды тады нават я вось распавёў некалькі прыкладаў, весці барацьбу за купалу, весці барацьбу за беларускую мову, гэта таксама быў у некім сэнсе барацьба. Не параўноўваючы з тым, што мы робім зараз, што робяць людзі, якія з 20-го года і сядзяць у турмах і на жаль таксама былі забіты. Але самым я заўсёды хацеў зайсці сістэмы. Я пісаў заяву Латыпаву яшчэ, будучы прэс-сакратаром, з просьбай звольніцца. Я падаваў адстаўку з міністра культуры, калі забаранялі спектакль у купалаўскім тэатры, пераклады, я расказваў. Гэта я падаваў адстаўку. Это было так. Я сказаў, усё, я зыходжу. Калі Зеленкоўскую здымалі з першай нацыянальнай тэатральнай прэміі, нацыянальны акадэмічны тэатр оперы і балета, вялікі тэатр у Мінску, першы праект, першае адкрыццё, мне кажуць, каго вы паставілі, Зеленкоў? А вы знаеце, хто её там парень, назовём так? Я говорю, паняцця не маю. Я не ведаў, што за кім яна замужам. І мне гэта не цікавіла, я ведаў, што яна просто цудоўная актрыса. Я буду высвятляць, з кім яна і што. Ну, гэта жах, да? Я сказаў, звальняйце, а я яе не здыму. Вы што, с ума сашлі? Я говорю, да, я не здыму Зеленкоўскую з адкрыцця. І ведаць, яна была. Ну, адзіна, што забаранілі яе паказваць у навінах. Вось гэта яны зрабілі. Таму, а барацьба, это, канешна, калі я пабачыў гэты жах, як збівалі беларусаў, і адкрыўся, нехта пачала адкрылася, інтэрнэт пачаў працаваць. І пайшлі гэтыя смс-кі раніцай, я не памятаю, 5-4 гадзіны, хтосьці можа памятае дакладна. І яны проста пасыпаліся ў тэлефоны. Масава здымкі. І я тады зразумеў, усё, я не магу. І я пайшоў у Купалаўскі, выклікаў тады, ну, запрасіў начальніка літаратурнага аддзела Купалаўскага тэатра і сказаў, падрыхтуйце мне, ну, нейкі тэзісы, з чым выйсці. Ну, при ўсёй павазе, яна вельмі таленавіты чалавек, яна, можа, не тое, што я хацеў напісаў, таму я сам напісаў, выйшаў і сказаў тое, што сказаў перад Купалаўскім тэатрам. А гэта мы памятаем. І за гэта вам дзякуй. Дзякуй, Павла Валыч. Так, дзякуй вялікі. А, всё, будзем адпускаць. Ну, куды ўжо, ўжы так, без 40 хвілін, без мала. Дзякуй за ту размову. Трымайцеся. Верым, і пераможам. Сустрэча. Всё добра, за павышэнне. Всё добра.